Бачу, што стрым ужо пачаўся. Сябры, вітаю вас з радасцю. Калі ласка, напішыце, наколькі добра мяне чуваць. Ну, бачна-то мяне ўжо бачна, таму што сам я сябе бачу тут. Калі ласка, чырканіце, хто ёсць. Сам сябе чую, значыцца, мусіць усё добра. Ну, па традыцыі дачакаюся ўжо ад вас маячку, што ўсё ў парадку. Крыху болей сабе прасторы для жестыкуляцыі пакіну і пачнем. Нет, нешта все равно маловато. Вось так мусіць. Вось. Так, 5 чалавек падышло. Сёння у нас досыць шчыльны будзе графік, шмат чаго адбылося і ёсць што абмеркаваць. Так, все добра пішуць. Цудоўна. Ну што, дарагія беларусы, сёння у нас шмат што ёсць абмеркаваць. Па-першае, прабяжымся па такім навінам, которые вы заўважылі, канешне, але я іх проста коротенька пракаментую. Потым пройдземся па, зноў жа па традыцыі, па менш відавочных навінах, якія не атрымалі такой высокай увагі ў соцсетках і не так падрабязна разжоўваліся ў навінавых стужках. Наступны блок у нас будзе, ну, вядома, Іран. Пройдземся па Іране, што там адбываецца, як там рэвалюцыя, не рэвалюцыя, як там у іранскага народа справы абстаяць. Абмяркуем Лукашэнку, як яго раздзьмула ад званка Макрона, навошта Макрон званіў, што гэта значыць для нас і куды развіваецца сітуацыя з пацяпленнем, мажлівым ці не пацяпленнем адносінаў з захадам. Ну і выйшла такое даследаванне у суполцы журналістаў расследавальнікаў «Сістэма» пра заходніх нянек пуцінскіх дзяцей, ягоных дзяцей з Алінай Кабаевым. Мы разгледзім гэтую навіну ў кантэксце гібрыднай вайны і расійскай прапаганды. Ну, між кожным блокам, як звычайна, будзем рабіць перарыў на вашыя пытанні. І пішуць, што карцінка лепш, чым прошлым стріме. Ну так, я паіграўся трохі з фільтрамі OBS Studio. І нагадаю, нас глядзіць 11 чалавек, сябры. Скіньце спасылачку на гэты стрым сваім сябрам, знаёмым, размяшчыце ў чаціках, в якіх вы, мажліва, сядзіце, расшарце ў сябе ў сацыяльных сетках, калі вы можаце сабе гэта дазволіць. Калі не, калі вы ў Беларусі, то, канешне, рабіце гэта вельмі асцярожна, думайце, каму што вы кідаеце, таму што вам ехаць на суткі за маго стрыма абсалютна не абавязкова. Ну што, канешне, самая важная навіна гэтага тыдню для Беларусі, я лічу, гэта візіт Святланы Ціханаўскай ва Ўкраіну. Што важна ведаць пра гэты візіт? Сумірую, калі у вас не было часу чытаць соцсеткі Ціханаўскай ці навіны. Значыцца, першае, галоўнае, ён адбыўся на вельмі высокім узроўні. Ахова, суправаджэнне, дыпламатычны ўзровень. Ведаеце, дыпламатычны свет, ён вельмі такі заіерархізаваны. То бок кожнаму візіцёру, кожнаму госцю ў любую краіну даюць паняць ягонае месца. Вось. І месца Святлане Ціханаўскай устанавілі досыць высокае. Яе сапраўды прымалі як прэзідэнтку замежнай краіны. Добра гэта для нас ці дрэнна, ну, я думаю, вы адкажаце самі на гэтае пытанне. Вельмі нервова адрэагавала прапаганда лукашыская на ейны візіт. Мабілізавалі ўсіх гэтых рабоў выканкамаўцаў, бюджэтнікаў, адправілі пісаць каментары там сваім духу, ботаў всіх таксама. Ну, гэта гаворыць, конечно, што ў прапаганды, а ў цэлым, конечно, у самога Лукашэнкі, усей сістэмы вельмі моцна падгарэла. Бо калі паставілі суб'ектнасць Святланы Ціханаўскай ужо праз 6 год, пасля выбараў, прашу зазначыць, на такі высокі ўзровень, дагэтуль яго спрымаюць як прадстаўніцу беларускага народу, ну, канешне, Лукашэнку гэта не можа не крыўдзіць. Я б на ягоным месцы крыўдзіўся. Створаная місія дэмакратычных сілаў, гэта трэцяя, у Киеве, то бок фактычна народнае прадстаўніцтва, народная амбасада Беларусі ў
ва ўкраіне. Ну і чацвёрты момант, ва ўрадзе была створаная міжведамственная група па Беларусі, а мандат спецпрадстаўніка па Беларусі Ярослава Чарнагора быў пашыраны. Гэта значыць на практыцы, што ён будзе мець болей паўнамоцтваў у стасунках з беларускімі дэмсіламі ад імя украінскага ўрада. Я думаю, тут самыя добрыя навіны, конечно, для беларусаў, якія жывуць ва ўкраіне, і для беларускіх добраахвотнікаў. Канкрэтна былі агучаныя праблемныя кейсы з легалізацыяй, з мажлівымі там дэпартацыйнымі кейсамі, былі агучаныя Ціхановскай. Зараз гэтых праблем мусіць стаць меней. Конечно, это не сёння, не заўтра адбудзецца, але вось што датычна вынікаў гэтага візіта, конечно, яны не толькі вось это сімвалічна палітычныя, яны просто самі па сабе вельмі значныя. Гэта абсалютна відавочна, для нас гэта вельмі добра. Вось. Паддам зараз святла. Цікавы момант таксама гэта тое, што праз некалькі дзён пасля завяршэння гэтага візіта ва ўкраіну, менавіта ў Адэсу, прыехаў Шахрэза Пехлаві, гэта лідар сённяшняй іранскай апазіцыі. Вось каротенькае відэа з ягонага візіту. Аб чым гэта гаворыць? Гэта гаворыць аб тым, што ўкраіна робіцца цэнтрам прыцягнення антыімперыялістычных сілаў на постсавецкай прасторы. Яна выбудоўвае пэўную стратэгію супрацьстаяння РФ. Это ўжо не рухі дзеля таго, каб выжыць, таму што для таго, каб выжыць, ім абсалютна не абавязкова цягнуць да сябе Ціхановскую і Шахрэза Пехлаві. Это ўжо рухі, на мой погляд, якія сведчаць аб тым, што ўкраіна взяла стратэгічны курс на стратэгічнае заслабленне, а мажліва і разбурэнне Расійскай Федэрацыі. 4 траўня таксама у Ерэване, это ўжо было досыць давно, адбыўся саміт еўрапейскай палітычнай супольнасці, і на ім таксама была Ціхановская і быў Зеленскі. Адбыўся ён у Ерэване, Арменія, якая доўгія гады знаходзілася ў арбіце РФ. І мы бачым, што зараз яна дрейфуе ў бок ад РФ, аб этом мы яшчэ пагаварым сёння на стрыме. І Беларусь залучаная ў гэты антыімперыялістычны двіж, і гэта вельмі добрая навіна для нас. Далей, Белпол выпусціў расследаванне аб тым, што мінская кампанія дапамагае расійскім вайсковым заводам элементамі вытворчых ліній для стварэння выбухоўкі. То бок гэта яшчэ адна капеечка ў капілачку таго, як беларускі лукашэнкаўскі рэжым дапамагае, падтрымлівае вайсковую агрэсію РФ ва ўкраіне. Далей, Ремігіюс Жаматайціс і партія Заряня Мунаса, якую ён узначальвае, гэта Літва, у Сейме дабіваюцца павышэння ліміту разлікаў наяўнымі грашыма. Да гэтага таксама яны спрабуюць прыцягнуць і грамадзян, і арганізаваць нават рэферэндум, і адначасова з муніцыпальнымі выбарамі наконт таго, які мусіць быць у Літоўскай рэспубліцы ліміт разліку гатоўкай, наяўнымі грашыма. На сённяшні дзень ліміт 5000 еўра. Чаму я гэта ўвогуле прыгадваю? Аб'яднаная каманда з журналістаў показала, што сябры Зарыня Мунаса увогуле любяць вельмі наяўныя грошы. 5 прадстаўнікоў гэтай партыі з найбуйнейшымі ашчаджэннямі ў наяўных захоўваюць больш за 1 мільён еўра. Літаральна ў слоіках. І ў часткі палітыкаў іхнія ашчаджэнні значна перавышаюць іхнія задэклараваныя гадавыя даходы. І тут трэба дадаць, што гатоўка – гэта асноўны інструмент разлікаў спецслужбаў РФ за аказанне паслугаў, за лабіраванне інтарэсаў Расіі. Менавіта гатоўкай, наяўнымі грашыма ідуць патокі на аплату прарасійскіх бізнэсоўцаў, агентуры, палітыкаў, лабістаў, агентаў уплыву ў Еўропе, якіх там паўным-паўно, як вы мусіць ведаеце. А партыя Зараня Мунаса якраз такі лічыцца ў Літве прарасійскай. Надоечы, дарэчы, яе прадстаўніка назначылі міністрам культуры Літвы, і это выклікала масавыя пратэсты інтэлігенцыі. Яго, дарэчы, знялі з гэтай пасады. Вось такі маленькі нюансик у капілку таго, што мы адсочваем эпізоды гібриднай вайны ў рэгіёне.
На мяжы Латвіі з Беларусю затрымалі і развернулі за суткі 67 незадакументаваных мігрантаў. А таксама за гэты месяц, за бегучы, за травень, латвійскае войска зафіксавала як мінімум 3 дроны, якія зляцелі і ўпалі на тэрыторыі краіны. І зноў жа вайскоўцы ўсе ў адзін голас гавораць, што мы абмяркоўвалі на папярэднім стрыме, што хутчэй за ўсё рэч у тым, што расійская радыётрансляцыйная станцыя, прабачце, калі неслушны тэрмін ужыў, РЛС, яна перахоплівае кіраванне украінскімі дронамі, якія ляцяць на Расію, і адпраўляе іх у краіны НАТО. І ў прыватнасці ў Латвіі. Бачыце, па Латвіі як быццам ідзе найбольш магутная атака, то бок 67 незадакументаваных мігрантаў за суткі гэта досыць шмат. І 3 дроны за месяц гэта таксама шмат, таму што і яны падаюць пераважна на тэрыторыі ўсходняй Латвіі, так званая Латгалія, і гэта ўжо мае негатыўныя наступствы для рэгіёна. Па-першае, замежныя турысты ў Латгаліі ўжо скасавалі 60% рэзервацыі жытла. Па-другое, там быў як мінімум аднойчы з-за паветранай трывогі сарваны выпускны экзамен. І па-трэцяе, пацярпела нафтабаза, дрон ударыў па рэзервуарах, дзякуй Богу, яны былі пустыя, але выбух была пашкоджаная маёмасць. Такім чынам я, што бачу ў гэтых дзеяннях, Расія як бы разгойдвае абарончыя звычкі вось гэтых прырасійскіх краінаў НАТО. Гэта Латвія найперш, Эстонія. Бачыце, дроны злятаюць рэгулярна. Людзі і найперш узброеныя сілы перастаюць рэагаваць на гэта востра. Яны тым часам павышаецца парог талерантнасці да падобных інцыдэнтаў. Калі гэта можа быць, цалкам можа быць падрыхтоўкай да нейкай буйной аперацыі, калі людзі ўжо прывыкаюць і ўжо перастаюць хавацца у сховішчы падчас паветранай трывогі, калі не надаюць належнай увагі вайскоўцы, то гэта можа быць як бы падрыхтоўкай да таго, каб запусціць ужо вялікую колькасць дронаў, да прыкладу, альбо правесці нейкую абмежаваную бамбардзіроўку, і увага грамадства ўжо, дакладней не столькі грамадства, сколькі ўзброеных сілаў, яна за кошт таго, што на доўгі час вось так разгойдвалася, і ўжо дробныя залёты перайшлі ў норму, яна не будзе ўжо адпаведнай. Альбо можна, як іншы варыянт гібриднай стратэгіі, пакрыся павышаць гэты градус, і будуць чырвоныя лініі так званыя гэтых краінах НАТО увесь час адсоўвацца, як гэта ў Румыніі адбылося. То пакуль залеталі дроны, всем як бы было пофігу. Зараз дайшло до таго, што залетеў дрон і урэзваўся ў жылы дом. І Медведев сказал, что так и будет надалей, вы удзельники конфликта будут и далей на вас дроны залетать. Вось. І гэта вельмі небяспечная ситуация. Вельмі спадзяюся, что лідары краінаў ЕС і найперш узброеныя сілы гэта успрымаюць усур'ёз і ўрэшце рэшт правядуць нейкія чырвоныя лініі, будуць рэагаваць больш сур'ёзна. Потому что вельмі дарма яны, на мой погляд, не звяртаюць належную увагу. Той жа сітуацыя ў Латвіі сведчыць аб тым, што за 5 год вайны, не змаглі выбудаваць СПА належныя, каб гэты дроны не перасякалі мяжу Латвіі, альбо перасякалі і падалі прямо там на месцы. Не навучыліся збіваць іх для самай мяжы. І вось вынік. Румынія ўжо атрымала свой вынік. Межы дыравыя, і, як бачым, Расія гэтым карыстаецца. І вось добрая ўрэшце навіна з Латвіі, з краінаў Балтыі, прабачце. Нямецчына і Нідерланды сёлета ўжо ў гэтым годзе створаць у краінах Балтыі сумесны тактычны штаб, які будзе кіраваць сіламі на ўсходнім флангу НАТО і дапаможа стрымліваць Расію. Аб гэтым паведамілі пазаўчора ў Берліне. Сумесны нямецка-нідерландскі цэнтр камандавання, вядомы таксама як One GNC, у бліжэйшыя месяцы будзе выконваць кіруючую ролю на ўсходнім флангу НАТО, у прыватнасці ў рэгіёне Эстоніі і Латвіі. One GNC – гэта цэнтр камандавання, які пры неабходнасці можа кіраваць сіламі колькасцю да 50 000 вайскоўцаў. То бок, як я разумею, гэта мабільная
група падраздзяленняў, якая будзе выязджаць, хутка высоўвацца кудысь пры неабходнасці. То бок відавочна ўсім, што Расія не можа зараз праводзіць паўнамаштабныя наступальныя аперацыі, якія яна праводзіла ва ўкраіне супраць краінаў НАТО, але рабіць дробныя правакацыі можа, і якраз для спынення вось такіх мажлівых абмежаваных нападаў і фарміруецца гэтая група. У яе задачы ўваходзіць планаванне OneGNC, у задачах гэтага каманднага цэнтра ўваходзіць планаванне, правядзенне вайсковых вучэнняў, падрыхтоўка да магчымага канфлікту і камандаванне сіламі ў выпадку вайны. То бок яны ствараюць ужо асобны ад НАТО цалкам сваю групоўку войскаў Германія і Нідерланды. Гэта вельмі добры крок, і тут мы мусім падзякаваць Дональду Трампу за тое, што ён сваім ігнорам, хіба ці як гэта назваць, аспрэчваннем саюзніцкіх адносінаў, хаўрусніцкіх адносінаў, ён фактычна прымусіў еўрапейскія краіны дбаць самастойна пра сваю бяспеку. Ну, яшчэ новая добрая навіна, гэта тое, што ў бліжэйшыя дні на палігоне ў Пабрадэ у Літве пачнуцца сумесныя вялікія вучэння з прыцягненнем брыгады механізаванай танкавай брыгады, якая стаіць зараз якраз у Літве нямецкай. Вельмі буйныя вучэння з прыцягненнем да 3000 чалавек і блізу 200 адзінак тэхнікі. Ну, хоць нешта добрае. Далей, зараз пра Арменію я збіраўся пагаварыць. Дык вось 7 чэрвеня там адбудуцца выбары. І вы памятаеце, што апошніх некалькі выбараў у Еўропе, в еўрапейскіх краінах яны праходзілі пад знакам вялізнага напружання. Расія спрабавала разгойдаць сітуацыю, прапіхнуць сваіх кандыдатаў, і нідзе практычна ім гэта не атрымалася. То бок яны, нягледзячы на грамадныя укінутыя сродкі, абламалі зубы ў Малдове, абламалі зубы ў Румыніі і апошняе ў Венгрыі. Гэта вельмі добрая навіна для нас, то бок яны заўсёды запільваюць макала, я маю на ўвазе рашысты, будуць запільваць свае макалы ў краіны ўсходняй Еўропы, раскалваць еўразвяз, прасоўваць туды кіраўнікоў, якія будуць праводзіць еўраскептыцыйскую палітыку, працаваць надалей на раскол, на ізаляцыянізм і, канешне ж, адмаўляць у падтрымцы Украіны. І вось у апошніх 3 выпадках ім гэта не атрымалася. З Арменіяй тут крыху іншая сітуацыя. Яна пасля канфлікта з Азербайджанам, дзе яна прайграла, дзе яна не атрымала аніякай падтрымкі ад АДКБ, яна проста пачала пераглядаць свае знешнепалітычныя прыярытэты і стала павольна, але вельмі выразна дрейфаваць ад Расіі, за што Пуцін пачынае ўжо на яе паціху эканамічны і дыпламатычны ціск. Вось 7 чэрвеня, это ўжо праз 9 дзён, адбудуцца там выбары. Прэзідэнт Нікол Пашынян там абіраецца парламентам, на 7 год. Это парламенцкая рэспубліка. Значыцца, там ёсць дзве, як мінімум, прарасійскія партыі, моцная Арменія і квітнеючая Арменія, але кожная з іх не набірае і 10%. Праеўрапейская грамадзянская дамова, якраз пад кіраўніцтвам Пашыняна, лідзіруе па ўсіх апытанках, мае 32%, то бок, адрыў наперад у нее досыць моцны, і таму гэта дазваляе з аптымізмам глядзець на будучыя вынікі выбараў. Пашынян, дарэчы, досыць паспяхова зачышчае расійскую агентуру ўнутры краіны. Было затрымана блізу 14 людзей, прыхільнікаў вось гэтых прарасійскіх партый. Недавно, правда, по-моему, іх паадпускалі, потым узбуджаюцца крымінальныя справы, тым не менш, супраць ключавых функцыянераў прарасійскіх партый па абвінавачанню дзяржаўнай здрадзе, таму што яны там увогуле не шыфруюцца, проста ў адкрытую грошы ад Расіі атрымоўваюць і штурхаюць там прарасійскія наратывы. І нацыяналізуюцца бізнесы таксама, якія належаць прарасійскім проксі. Што робіць Расія ў адказ? Расія забараніла ўжо гародніну, каньяк, садавіну, мінеральную ваду з Арменіі. Гэта будзе, канешне, біць па іхняй эканоміцы, таму што краіна не такая вялікая. На экспарце адной толькі садавіны за год яны зарабляюць $150 мільёнаў, што, як бы, это капейка для такой краіны. Вось Пуцін недавно якраз заявіў, што, цытата, гаворка ў гэтым выпадку ідзе пра чыста эканамічныя субстанцыі. Типа, вы куды хочаце, туды ідзіце. Мы як бы вас не прымяшаем, але ёсць эканоміка.
далей працягваю цытату, усё трэба палічыць, уважліва паглядзець і прыняць рашэнне. Я ўжо згадваў пра гэта. Крызіс ва ўкраіне калісьці пачаўся са спроб далучэння да ЕС. Бачыце, куды завярнуў. Мы ж не былі супраць, гаворыць Пуцін. Вось. Ну і яшчэ такая навіна, вельмі важная, як на мой погляд, вельмі цікавая, якой не была абсалютна нададзеная ніякая увага, прынамсі я ў навінавых стужках не пабачыў. Папраўце мяне, калі я памыляюся. Зараз дазволю сабе досыць працяглае цытаванне, а выслухайце уважліва. У РФ зацверджаны механізм набыцця прыватнымі кампаніямі і прадпрыемствамі буйнакалібернага ўзбраення, у тым ліку турэляў, зенітных артылерыйскіх комплексаў, радыялакацыйных сродкаў, аўтамабільнага транспарту і комплексаў радыяэлектроннай барацьбы РЭБ. Гэта распавяла РБК крыніца, блізкая да Мінабароны, і іншая крыніца у ваенным ведомстве пацвердзіла. Цытата. З мэтай аператыўнага забеспячэння ўсім неабходным падраздзяленняў мабільных агнявых груп, якія зараз фармуюцца, зусім нядаўна на дзяржаўным узроўні былі прыняты адпаведныя рашэнні, кажа адзін з суразмоўцаў РБК. Іншая крыніца пацвярджае, цытата, вызначаюць механізм набыцця прыватнымі кампаніямі і прадпрыемствамі буйнакалібернага ўзбраення. Зноў жа РБК піша, што рост колькасці паветраных атак у глыбіні краіны запатрабаваў павялічыць колькасць мабільных агнявых груп. Растлумачылі тыя крыніцы РБК, што яны агнявыя групы дэманструюць высокую эфектыўнасць пры перахопе БПЛА самалётнага тыпу. Паводле словаў той жа крыніцы, для скарачэння тэрмінаў забеспячэння мабільных агнявых груп, якія ствараюцца неабходным узбраеннем, транспартам і спецсродкамі, зброя і тэхніка, што закупляюцца прыватнымі кампаніямі, будуць адразу ж перадавацца ў воінскія часткі для супрацьпаветранай абароны рэгіёна і яго прамысловай ды грамадзянскай інфраструктуры. Для забеспячэння персаналу ахоўных мерапрыемстваў лёгкім страховым узбраеннем закупкі ажыццяўляюцца праз Расгвардыю. Цяпер зацверджаны парадак куплі бізнесам менавіта буйнакалібернага ўзбраення, СПА і сродкаў радыёэлектроннай барацьбы. Аб чым гэта гаворыць? Глядзіце, якая цікавая сітуацыя вымалёўваецца. Ну, канешне, гэтая крыніца сказала, што увогуле у РБК напісана, што гэта ўсё будзе знаходзіцца пад кантролем Мінабароны. Тым не менш, фактычна даецца зялёнае святло на пакупку прыватнымі кампаніямі цяжкога ўзбраення, чаго вельмі мала ў якіх краінах дазволена, так, і на стварэнне фактычна імі сваіх уласных мабільных агнявых груп. Як бы гаворка ідзе пра тое, што група будзе знаходзіцца пад кантролем Мінабароны і кіравацца Мінабароны. Але калі яны будуць, калі закупацца будзе бізнес, транспарт, зброя, боепрыпасы, і калі камплектаваць людзьмі таксама будзе бізнес, дык каму будуць належаць гэтыя агнявыя групы? То бок я не зусім разумею, як можна гэта зрабіць з пункту гледжання Міністэрства абароны, абсалютна ніяк, ні ў якім маменце не згубіўшы кантроль над створанымі падраздзяленнямі і купленай тэхнікай. Гавораць, што вось бізнес накупіць, і это адразу будзе перадавацца ў Мінабароны. То бок, а які сэнс бізнесу просто так браць і перадаваць это ўсё ў Мінабароны? Ну, ты з Мінабароны, там, ты фірма там вытвараеш там пиражкі, да прыкладу, позвонили, слушай, закупі нам панцырь М і нам дай. Хто это будзе рабіць? Ніхто это не будзе рабіць. Адпаведна, ім, як я разумею, даецца зялёнае святло на стварэнне такіх груп для абароны сваіх аб'ектаў, а таксама тых, на якія ім укажа дзяржава. Аб чым это ўсё гаворыць? Значыцца, я бачу сітуацыю так, што абарону пэўных аб'ектаў, як было сказана вышэй, грамадзянскай інфраструктуры і прамысловасці перададуць на плечы бізнеса, найперш буйнога. Ужо дзяржава не спраўляецца сама, таму мы дазваляем вам закупаць і дзейнічаць, а Мінабароны будзе вас кантраляваць.
фактычна гэта Расія прызнаецца, што дзяржава не можа вас абараніць, абараняйцеся самі. Значит, збірайце мабільныя вагневыя групы, закупайце ўзбраенне і вось, каля ласка, абараняйце завод, не ведаю, месцы масавых мерапрыемстваў, грамадзянскую інфраструктуру, электрастанцыі і ўсё астатняе. І гэта можна разглядаць таксама як яшчэ адзін ускосны падатак. То бок замест таго, каб проста падняць падаткі для бізнесу, на іх перакладаюць, прымушаюць выдаткоўваць на бяспеку, разумееце, так? То бок збіраюць іх з іх не гатоўкай, не непасрэдна кэшам, а збіраюць падатак удзелам бізнесу у забеспячэнні бяспекі ў краіне. Але фактычна гэта выдаткоўванне рэсурсаў і немалых, згадзіцеся. Таксама гэта сведчыць аб пераходзе эканомікі на вайсковыя рэйкі. То бок любая татальная вайна, сур'ёзная вайна, яна, калі зацягваецца, яна адзначаецца тым, што ўся эканоміка ўжо пачынае працаваць на вайну, як у Германіі ці ў Японіі ў 45-м годзе. І вось менавіта гэты момант, які я зараз апісаў, ён сведчыць аб тым, што у Расіі запушчаны гэты працэс. Больш шчыльнае уцягванне бізнеса ў вайсковыя справы, у гарантаванне бяспекі, у супрацьпаветранай абароны, гэта якраз сведчыць аб тым, што ёсць адзін з прызнакаў татальнай вайны і пастаноўкі эканомікі на вайсковыя рэйсы. Ну і калі глядзець ужо ў будучыню, яшчэ цікавей атрымоўваецца. У выпадку будь-якой нестабільнасці. Як толькі заслабне кантроль Міністэрства абароны над гэтым узбраеннем, над гэтымі артылерыйскімі установкамі супрацьпаветранай абароны, турэлямі, як толькі заслабле кантроль, мы пабачым стварэнне у РФ прыватных армій. То бок уявіце сабе, недзе там у глыбінцы, не ведаю, якая-небудзь Чувашыя, так, ці нейкі там Таганрог, дзе дзяржаўных органаў скажем так, у выпадках любой нестабільнасці, калі там большая частка таго ж прадстаўнікоў арміі, Мінабароны з гэтага горада, все там адпраўленыя на фронт, ФСБшнікаў раз-два і абчолся, іх можна ігнараваць альбо падкупіць. У выпадку малейшага заслаблення вось гэтай цэнтральнай улады, там ствараюцца асобныя цэнтры сілы. Любы алігарх, які мае, ну там не алігарх, нават проста буйны бізнесовец, які мае 10 мільёнаў долараў, ён проста бярэ эту мабільную агневую групу, якую ён сам спансаваў, гэта проста робіцца ягоная прыватная армія. І мы пабачым гэты працэс, яго распаўсюд па ўсёй РФ. То бок такія яны будуць як грыбы пасля дажджа ўзнікаць, як толькі заслабне цэнтральная вертыкаль улады, як калі не будзе вось гэтых стрымліваючых фактараў, таму што зараз так зразумела, ёсць армія, ёсць вертыкаль, ёсць 100% лаяльнасць, таму што пакуль што вся эта сістэма яшчэ не эксцэментавана, а у Расіі улады кансалідуюцца двумя рэчамі, гэта страх і грошы. Вось пакуль што грашыма гэтымі яна сцэментаваная, все это працуе. Але калі гэтыя людзі пабачуць, ну я маю на увазе багатыя людзі ў рэгіёнах, якія маюць да таго ж сувязі з чынавенствам, з сілавікамі, яны пабачаць, што іхнім жыццёвым і бізнес-інтарэсам дзяржава ўжо не можа адпавядаць, яна нічога не робіць для абароны гэтых інтарэсаў, і гэтых людзей будзе фактычна пад рукой сваё цяжкое ўзбраенне і свае мабільныя агневыя групы, мы пабачым проста такі варыянт а-ля Чечня між 94-96 годам. У каго больш узброеных мужчын пад кантролем, той і правы, той і руліць на дадзенай тэрыторыі. Ну, гэта такая, канешне, мая крыху мадэлявання, да? Можа такога і не адбыцца, але я вось бачу, што такая вось тэндэнцыя, што калі вы даеце у прыватныя рукі цяжкое ўзбраенне, у краіне, дзе не вельмі, дзе гістарычна краіна схільная да дэзінтэграцыі, да цэнтрабежных працэсаў, можа лёгка прывесці менавіта да гэтага. Так, 27 чалавек нас глядзіць. Так. А ў чат чамусь ніхто не піша. Напэўна, все з Беларусі глядзяць. Ну, тады вітаю ўсіх, хто далучыўся нанова. Пераходзім да Ірана.
Што там зараз адбываецца? Ну, такіх супер-пупер падвижак няма, але няма і міра. То бок, як я сказаў яшчэ прыблізна месяц таму, калі было заключанае перамір'е, гэта перамір'е ад пачатку было вырашанае на фэйл. Ну, гэты фэйл ужо адбыўся, потому што ўжо працягваюцца вайсковыя дзеянні. Баявыя дзеянні, праўда, не такія, канешне, інтэнсіўныя, як у першы этап вайны. Такім чынам, што адбываецца? Ну, у сацыяльных сетках цэнтральнае камандаванне ЗША посціць фота і паведамленні аб тым, што яны ёсць на бліжнім усходзе, все адсочваюць, все патрулююць сваю авіяцыю, все пад кантролем. Пік Хексет і Трамп ледзь не штодзённа запужваюць іранскае кіраўніцтва, гаворачы, што вось паспрабуйце толькі не пагадзіцца на сделку, мы ўзнавім баявыя дзеянні. Ну, это все балбатня. А што не з балбатні, а з рэальных дзеянняў, это тое, што некалькі дзён таму быў атакаваны іранскі порт у горадзе Бендер-Аббас, пасля чаго корпус вартавых ісламскай рэвалюцыі заявіў, што о 5 гадзіне ранку па мясцовым часе Іран нанёс удар па амерыканскай авіябазе у суседняй краіне, у Іраку, по-моему. Прабачце, гэты момант упусціў крышачку. Это был адказ на атаку горада і порта Бендер-Аббас. Абмяняліся ударамі, ну, далей што незразумела. Цікавы яшчэ такі момант, які можа сведчыць аб пэўным бражэнні ў іранскіх элітах, верхах. Генерал Ксір Махамед Реза Фалахзаде, які быў намеснікам камандаючага сіламі Кудс, гэта баявое крыло КВІР, які адказваў за замежныя аперацыі КВІР, які координуе дзейнасць усіх проксі ісламскай рэспублікі, знік. Ён быў публічнай асобы. Да яго знікнення існавала шмат фотаздымкаў, відэазапісаў з ягоным удзелам на розных мерапрыемствах. Аднак пасля 12-дзённай вайны з Ізраілем, якая была крыху больш за год таму, ён знік з інфармацыйнай прасторы, не з'яўляўся ні на праўладных мерапрыемствах, ні на пахаванні генералаў КВІР. Улады ісламскай рэспублікі проста яго не ўзгадваюць, як быццам яго ніколі не існавала. Тоже такая цікавая сітуацыя. Ну, ёсць розныя спекуляцыі на гэты конт, што маглі яго выкрасці ізраільскія спецслужбы, што мог ён сам быў агентам ізраільскіх спецслужбаў і проста вярнуцца ў родную гавань. Ну, не будзем спекуляваць, проста сабе адзначым такі цікавы пункцік, потым у свой час да яго вернемся. Махамед Реза Фалахзаде. Пакуль ідуць размовы пра мір з Іранам, праліў разблакуем, праліў не разблакуем, ізраільскія сілы працягваюць свой наступ у Ліване. Бенямін Нетаньяху учора заявіў, што ягоныя войскі паглыбілі прасоўванне на тэрыторыі Лівана. І это адбылося на фоне таго, што вайсковыя дэлегацыі Ізраіля і Лівана праводзяць перамовы ў ЗША. Ну, а Ізраіль сваім чарадом працягвае інтэнсіўныя бамбардзіроўкі поўдня Лівана, дзе базуецца Хезбалла, а прэзідэнт краіны у тэлефоннай размове з дзяржсекратаром ЗША Марка Рубіо просіць перамір'я. Ну, вось такая сітуацыя па Іране на сённяшні дзень, працягнем маніторыць. Так, чаціку па-ранейшаму нікога няма, нас глядзіць 20-30 ужо чалавек. Сябры, вітаю ўсіх, хто далучыўся на нова, і зараз мы пойдзем ужо па галоўных блоках нашага стрыма. Бачыце, сёння першая секцыя крыху зацягнулася, таму што было шмат навінаў, якія трэба было пракаментаваць. Я ж нагадаю вам, што вось прямо над маёй ось тут вось галавой вы бачыце адрес майго патрыёна. Я раю ўсім, хто мяне зараз глядзіць, падпісацца на яго. Чаму? Таму што ён па змоўчанні прысылае апавяшчэнні на электронную пошту. Вы з гэтымі апавяшчэннямі з нашмат меншай верагоднасцю прапусціце маі тэксты, бо калі вы падпісаны ў Фейсбуке, в Інстаграме ці нават на Ютубе, алгарытмы могуць вам проста не падсунуць мае відэа ці мой тэкст. Падпісаўшыся на Patreon, вы гарантавана ў сваім Patreon App адкрыеце, пабачыце мяне. Мае тэксты, мае відэа, все я туды загружаю. Таксама, сябры, калі вы хочаце, каб мои словы пачула болей людзей, каб я мог збіраць каманду, ствараць болей контента, ствараць его больш якасна і на большую аўдыторыю, калі ласка, рабіцеся патронамі. То бок, абірайце там платны тайр і
сістэма будзе спісваць з вас тую суму грошаў, якія вы самі ўкажаце падчас падпіскі. Гэта мне вельмі дапаможа, і аграмадны дзякуй тым 10 плюс чалавекам, якія ўжо далучыліся, 13 чалавекам, якія ўжо далучыліся, хто 5 еўра на месяц, хто 60 еўра на месяц. Сябры, ваша праца не толькі натхняе мяне, дапамагае мне адчуваць жыццёвую пэўную стабільнасць, да, што я буду ведаць, што мне ёсць за што заплаціць за кватэру і за што паесці. Таксама яна дазволіць мне маштабаваць маю працу. Для таго, каб змагацца з гэтым вялікім злом, з якім мы змагаемся, гэта Расія, гэта лукашэнкаўскі рэжым, нам, канешне, трэба падцягваць і падцягваць яшчэ рэсурсы, у тым ліку і фінансавыя. Таму, калі ласка, заходзьце на Patreon, подписывайтеся на Patreon, платна альбо бесплатна. Дарэчы, у меня што для платных, што для бесплатных увесь той самы контент, у меня платного контента няма ўвогуле. Альбо просто можете разово задонатить, все спасылкі ў апісанні. Поехали. Лукашенку раздзьмула. Чаму яго раздзьмула? Ён некалькі дзён таму паразмаўляў з Макронам па ініцыятыве апошняга. Гэта, канешне, вельмі важная навіна. Тэмай размовы, як паведамляюць СМІ, быў мажлівы наступ беларускіх войскаў з боку Беларусі на Украіну. Я асабіста лічу, што званок Макрона адбыўся, хутчэй за ўсё, па просьбе Зеленскага, таму што ў межах псіхалагічнага ціску на Лукашэнку. Усе перапужаліся, калі гэта адбылося, бо все памятаюць, што літаральна праз некалькі дзён пасля пачатку паўнамаштабнага ўварвання РФ ва Ўкраіну таксама Макрон званіў Лукашэнкі і таксама папярэджваў ад удзелу беларускіх войскаў у агрэсіі. Ну, тады это не вельмі дапамагло, як бы беларускія войскі не пашлі, але Лукашенко прапусціў рашыстаў праз сваю тэрыторыю. І вось адразу правялі аналогію, думаюць, ай-ай, калі заўтра вайна. Ну, канешне, ніякіх прамых прызнакаў таго, каб Лукашенко рыхтаваўся да сваім войскам да нападу з тэрыторыі Беларусі на Украіну няма. Гэта факт, і все асінцеры, все аналітыкі сур'ёзныя гэта прызнаюць. Гэта не выключана ў будучыні, але зараз прамых крокаў не робіцца ў гэтым накірунку. Пазней на саміце ЕАЭС, учора, по-моему, Лукашенко публічна пераказаў змест размовы і намікнуў, што ў размове з Макроном ён намікнуў, што не кепска было б грузіць у Літве беларускі калій. Аб чым это гавора? Ён адчуў, што пашоў рушнічок нейкі сярод дыпламатаў, пашлі хістанні, ось это вот старая гульня, а давайте не будзем Лукашенко штурхаць у абдымкі Расіі, здымем з яго санкцыі. На жаль, нашы некаторыя дэмакраты таксама прасоўваюць гэты тэзіс. І Лукашенко гэта пабачыў і адразу ж у размове з Макронам скарыстаўся момантам і пачаў гэты наратыўчык прадаўліваць Эммануэлю. Чаму такія званкі важныя для Лукашэнкі? Таму што яны дадаюць яму суб'ектнасць, якую яму моцна бракуе. Я думаю, нікому не надо тлумачыць, я цудоўна разумею, што падчас вось гэтай агрэсіі ён у вялізнай ступені страціў суб'ектнасць як сусветны лідар і ўсімі ўспрымаецца як марыянетка Пуціна. Але вось гэтыя прыезды Джона Коула, званкі Макрона, званкі Трампа, канешне, успрымаюцца, па-першае, займаюцца прапагандай, як проста вау, немаверны знешнепалітычны прарыў. Па-другое, яны грэюць самалюбства самога Лукашэнкі. Гэта таксама факт, гэта таксама нельга спісваць з рахункаў. Вось. І нібыта ідзецца аб тым, што Макрон прышле свайго нейкага спецпасланніка у Беларусь з Францыі. Праўда, само знешнепалітычнае ведомства Францыі аб гэтым не сказала, аб гэтым сказаў толькі сам Лукашенко. Вось. Ёсць таксама з'явілася меркаванне ў соцсетках такое, што зняцце вось этих санкцый з беларускага калію невыгадна Расіі. Маўляў, тады расійскія экспарцёры згубяць частку валютнай выручкі. Я думаю, гэта не слушны пункт гледжання, таму што беларуская калійка – гэта валютная выручка Лукашэнку. А Лукашенко, так гэта ці не, падабаецца гэта камусьці ці не, ён бліжэйшы саюзнік Пуціна. І частка з гэтай валютнай выручкі будзе безумоўна патрачаная на далейшую мілітарызацыю і нарошчванне вайсковага патэнцыялу. Такім чынам, тут ставіцца целега наперад лошадзі,
забываецца, што ўзмацненне Лукашэнкі не адцягвае яго ад Расіі, а робіць яшчэ аднаго расійскага проксі больш моцным, тым самым узмацняючы ўвесь аўтарытарны блок. Як падсумуем? На мой погляд, по маім прагнозе, я не тое, што каб я бы даў бы руку на адсячэнне, это хутчэй па маім ашчушчэнням. Нам засталося прыблізна паўгады да таго, як прапагандысцкія СМі беларускія пачнуць паціху праграваць тэму аб шматвектарнасці беларускай палітыкі. Што еўрапейскія палітыкі адумаліся і пайшлі ўрэшце на дыялог з нашым мудрым лідарам. І што заўсёды трэба мірыцца, а не ваяваць. Можа, гэта адбудзецца і хутчэй, чым праз паўгады. Усё будзе залежаць ад таго, як імкліва будзе заслабляцца РФ. Бо я ўжо казаў, і я ўсё ж такі бачу, што Лукашенка, які б он не быў прарасійскі, як бы он не быў залежны, ён будзе з Пуціним, канешне, да канца, але ён не дурань, каб не бачыць, што адбываецца, як Расія слабне. І сённяшні стан залежнасці, хаця ён для яго арганічны і нейкай ступені заканамерны, все ж таки я упэўнены, што ён яго моцна напружвае. Лукашэнку трэба мець прастор для аператыўны прастор, для гульні, для выжывання. Пуцін яго гэтага прастору пазбавіў. Ну, як Пуцін сам ён сябе этого прастору пазбавіў. І я думаю, што ён будзе працягваць прабіваць сябе гэты шлях на захад, і лукашэнкаўскія дыпламаты таксама вельмі старана над гэтым працуюць. Вось. Што да санкцый, ну, зноў паўтару сваю пазіцыю, таму што это зараз ледзь не галоўная тэма расколу ў дэмакратычным руху, прасоўваць новыя санкцыі ці здымаць санкцыі, каб вось Лукашенка памягчэў. Я займаю тут хутчэй серадзінную пазіцыю. Па-першае, я лічу, што санкцыі патрэбныя, тому чым больш будзе санкцый, тым болей можна будзе спагнаць з Лукашэнкі за іх будучую адмену. Таму ўвадзіць санкцыі абсалютна не замінае дыялогу. Сам па сябе дыялог з Лукашэнка гэта не злачынства, гэта нармальна. Нават Ізраіль вядзе дыялог з Хамасам, разумееце, з тэрарыстамі. То чаму б еўрапейскім лідарам не весці размову з Лукашэнкам? Але нам патрэбна спыненне рэпрэсій. Спыненне рэпрэсій і адкрыццё будь-якіх і адкрыццё межаў. І адкрыццё межаў для беларусаў, каб беларусы маглі бесперашкодна ездзіць у Еўропу. Таму што, ну, доўга это распавядаць, не буду надоўга адцягвацца, проста я вам скажу, што 20-й год ва многім быў зроблены беларусамі, якія шмат разоў пабывалі ў Еўропе. І сама ўлада это ў пэўны момант зразумела таксама. Вось. Мусіць, усё, што я хацеў сказаць пра размутага Лукашэнку, які абрадаваўся званку Макрона і зараз будзе старацца з яго скарыстацца максімальна для выхада з ізаляцыі. Адна тэма нам засталася, гэта нізкапаклонства Расіі перад Захадам. Ось люблю я разважаць на гістарычна-філасофскія тэмы. Зараз пройдземся. Дарога, я за ўзмацненне санкцыяў. Ну, цісну табе руку праз экран. 26 чалавек глядзіць, акрамя дарогі ўсе маўчаць. Ну, добра, людзі хоць прыйшлі, і то я рады. Такім чынам, вадзічкі пап'ю. Зірнемся крыху назад у гісторыю Масковіі, Расіі. З моманту свайго ўтварэння Расія заўсёды шчымілася на захад. Яна шчымілася туды як вайсковым шляхам, акупуючы заходнія краіны, гэтак і культурна, імкнучыся усімі праўдамі і непраўдамі перахапіць сацыяльныя, культурныя і найперш тэхналагічныя дасягненні захаду для таго, каб інтэграваць іх у сваю сацыяльную структуру і ўзмацніць сацыяльны кантроль над сваім грамадствам і ўзмацніць уладу кіраўнікоў, якія ў Расіі традыцыйна гістарычна заўсёды былі дэспатычнымі. Узгадаем, да чаго, і гэты працэс адбываўся некалькі стагоддзяў. Вся расійская эліта, яна заўсёды схіляла галаву перад захадам. Яны адпраўлялі туды вучыцца сваіх дзяцей. Яны наймалі замежных гувернёраў, францужанак, немцаў для выхавання сваіх дзяцей.
Пачытайце Льва Толстого, Дастаевскага. Там некаторыя персанажы, яны цэлыя дыялогі вядуць на французскай мове, а некаторыя на нямецкай. Французская мова фактычна стала роднай для аграмаднай колькасці расійскай эліты да сярэдзіны 19 стагоддзя. Паход на захад Александра II толькі ўзмацніў як бы гэтую першага, прабачце, Александра I толькі ўзмацніў гэтую, я маю на ўвазе напалеонскі паход, узмацніў гэтую тэндэнцыю. Уся эліта тагачасная, вось у час росквіту расійскай імперыі, гэта 19 стагоддзе, так, яна жыла між захадам і расійскай імперыяй. Яны ездзілі ў Ніццу, у Баден-Баден, на Рів'еру. Карацей, яны адпачывалі все на захадзе, все, хто, канешне, мог сабе гэта дазволіць. Вось. Гэтым прасякнута проста вся іхняя культура. Пачытайце літаратуру, пачытайце ўспаміны, гэта абсалютна відавочна, што іхняя эліта была вся еўрапеізаваная. Але захад не пускаў іх, усю Расію, маю на ўвазе, як дзяржаўнае ўтварэнне, не пускаў да сябе, не прызнаваў ніколі маскавітаў за сваіх. Найперш, я так лічу, гэта маё меркаванне, за іх формы кіравання. Бо ўжо да сярэдзіны 19 стагоддзя у большасці краінаў Еўропы была у той ці іншай форме альбо канстытуцыйная манархія. Ну, рэспублік мала дзе было, але ў іх былі ўжо такія зачаткі буржуазнай дэмакратыі, то бок яна развівалася паступова праз рэвалюцыі, праз выбухі нацыянальна-вызваленчых рухаў. Ужо там была такая заведзёнка, што не было абсалютнай улады кіраўніка, будь якога цара ці імператара. Ужо прасоўваліся канцэпцыі правоў чалавека. Ужо ў 1807 годзе Великабрытанія афіцыйна забараніла рабства, гандаль рабамі, так, забіла яго нелегальным і пераследавала па суду і саджала ў турмах тех, хто гандляваў рабамі. А ў РФ, Расійскай імперыі, рабства існавала да 1861 года пад такой сціплай назвай крепостное право. Это ніякае не крепостное право, это звычайнае рабства, то бок называем рэчы сваімі імёнамі. Вось. І захад іх не прымаў, не лічыў за сваіх, хаця асобныя прадстаўнікі Расійскай імперыі маглі інтэгравацца, заўсёды яны былі як бы чужакамі, потому што вся ментальная, сацыяльная, культурная канструкцыя Расіі, яна супярэчыла заходнім каштоўнасцям ужо тады. І Расія вельмі моцна пакрыўдзілася. То бок яны гэтую крыўду сфарміравалі ў свой час, яна з імі пайшла праз стагоддзе. Расійская эліта ўжо ў сярэдзіне 19 стагоддзя пачала забаўляцца часткай почвеннічествам, так званым, што на черта нам этот Запад, у нас тут все свое, исконно, пасконно, русское, і пашло вот этот вот бесконцы маленне, вось гэта бесконцы на вот этот лубок, на этот дзяржаўны квасны патрыятызм. Все вот это вот фафудзя, разумеется, все то, что перекочевало. Я не буду зараз пералічваць аўтараў расійскіх, якія пісалі на гэтую тэму. Ну, ось таму часу належыць вялікая колькасць усялякіх раманаў, ура-патрыятычных, належыць цэлая плеяда, зараз уже паўзабытыя аўтараў і мастакоў, і паэтаў дзяржаўна-шавіністычнага, патрыятычнага кшталту, якія праслаўлялі великую Расіюшку, которая, дескать, духовная, народ баганосец і гэтак далей. Я лічу, што ўся гэта антызаходняя рыторыка вялікай часткі расійскай эліты пайшла ад крыўды за тое, што іх не пусцілі на захад. За тое, што ўсе тэхналагічныя дасягненні захада ім прыходзілася выкупаць за грамадныя грошы ці выкрадаць. Так? Ну, калі мы паглядзім спробы Расіі мадэрнізавацца напрыканцы 19 стагоддзя, усе спрэс-інжынеры, высокакласныя спецыялісты, усе заходнікі, ну, пераважна немцы, крыху англічане. Першую чыгунку ў Расіі, там з Масквы в Санкт-Петербург, вядома, будавалі англічане. Праз амаль 40 год яна была пабудаваная, як
не, хлушу, это беларуская першая чыгунка на Беларусі, да, так вы разумелі, як да сваіх калоній ставілася метраполія, была пабудавана амаль праз 40 год, як была пабудаваная першая чыгунка ў Великабрытаніі камерцыйна, разумееце, то бок адставанне якое можете сабе ўявіць. І все это рабілі немцы, рабілі еўрапейцы. І все свои вот это технологичные досягнения, все им приходилось украдкой забирать у Захода, разумеется. Захад делился неохотно, бо зноў жа адчуваў ментальную чужинство вось гэтых эліт у параўнанні з сабой. І памятаў таксама і падаўленне венгерской рэвалюцыі, многіх народаў была свая асабістая крыўда, і падаўленне венгерской рэвалюцыі 1848 году, і французскі паход Александра I 1813 году. І французы зноў жа памяталі, як Расія дапамагала хай ускосна давіць французскую рэвалюцыю напрыканцы 18 стагоддзя. Я ўжо не кажу пра ўсходнюю Еўропу, гэта палякі. Яны ўсё памяталі цудоўна, як Расія з імі абыходзілася, як разарвала Польшу, і гэтак далей. То бок крыўда расійскіх эліт была каласальная. Яны заўсёды адчувалі сябе ў Еўропе людзьмі другога гатунку. І ў прынцыпе еўрапейцы так да іх і ставіліся. Там былі такія цікавыя гістарычныя замалёўкі, што калі прыйшлі рускія ў Парыж 1813 годзе, там французскія дамы былі в шоке, калі пабачылі гэтых башкіраў, и вот это все татарские народы сибирские на конях с луками, то бок для них это был просто шок. Это что, гунны или это монгольское нашествие, что это, что отбывается? Вот увидите, какое их уражение, да, склалося в России. То бок там уже паровая машина, там уже паровый пресс, и это самое, и республика, и электричность уже дзе-нідзе пачынае з'яўляцца, а тут гунны эти з луками у цэнтры Парыжа, разумееце? І ведаеце, тут якраз той момант, дзе ватныя прапагандысты у нейкім моманце правыя, што Захад рэальна глядзіць на Расію, калі браць глобальна, геапалітычна, толькі як на сыр'евы прыдатак. Дык а як на іх яшчэ глядзець? Хаця, канешне, зноў жа варта прызнаць, што заходнія краіны, як яны заўсёды будаваліся хутчэй на мерытакратыі, асабліва тое ЗША, яны рады забраць сябе лепшых прадстаўнікоў расійскага народу, а лепшых прадстаўнікоў расійскага народу мы памятаем, ведаем, заўсёды ў Расіі чмырілі. Гэта гістарычная традыцыя. Каго не паглядзі, вялікага мастака, пісьменніка, паэта, навукоўца, самыя вялікія з іх, самыя выбітныя, таленавітыя, у іх ва ўсіх былі праблемы з уладай. Ва ўсіх. Яны альбо былі ў выгнанні, альбо мелі нейкія вымовы, прэтэнзіі з боку ўлады, альбо ўвогуле былі зэкамі, сядзелі ў турмах, на катаргах, і гэтак далей. Альбо былі проста ў ахранным аддзяленні адзначаны як неблаганадзейныя. Вось. Але Захад ахвотна забіраў сабе гэтых людзей і выкарыстоўваў іх, далучаў да сваёй цывілізацыі. Нават і сёння гэта заўважна. Прыклад, вось Віталік Бутэрын, стваральнік Этэриума, Ілья Суцкевер, адзін з суаснавальнікаў OpenAI, нарадзіліся ў Расіі, і тым не менш для Захада это абсалютна свае людзі, потому што яны жывуць у межах заходніх каштоўнасцяў, і плюс яны супер таленавітыя, супер разумныя, чаму б не далучыць іх да заходняй цывілізацыі. То бок тут не пра расізм хутчэй гаворка, а хутчэй пра розніцу культур. Вось. І далей што адбываецца? Пакрыўджаныя расійскія эліты, неважна якой яны б не былі ідэалагічнай афарбоўкі, спрабуюць выбудаваць свой шлях. Ось мы не Азія, мы не Еўропа. Но мы вось трэці шлях у нас свой, унікальны расійскі, у нас свая унікальная цывілізацыя, ні на што не падобная. Гэта заўсёды была іх прэтэнзія. Апошні, хто спрабаваў перад Пуціним рэалізаваць гэты план, гэта СССР і ягоныя айцы-заснавальнікі. У іх была рэальна спроба пабудаваць альтэрнатыўны цэнтр цывілізацыі, альтэрнатыўны Захаду, вот этой всей буржуазнасці, і ісці сваім цывілізацыйным шляхам. Можа, хтосьці мне можа сказаць, што іх это часткова атрымалася. Вроде как, правда? Але калі
браць што да тэхналогіі, тэхналагічнага развіцця, бо ніякая цывілізацыя не можа зрабіць свой адванс без тэхналагічнага развіцця. Вось гэта вось хаця бы бегці хаця бы нос да носа ў гэтай тэхналагічнай гонцы. Все асноўныя здабыткі тэхналагічныя, якія СССР дазвалялі ісці ўровень з заходнімі краінамі, это ўсё было скрадзена шляхам прамысловага шпіянажа. Але нават не гэта прамысловага, ваеннага і гэтак далей. Але нават не гэта галоўнае. Марксізм, на якім будавалася уся дзяржаўная машына Савецкага Саюза, на якім стаяў увесь Савецкі Саюз, гэта заходняя ідэалогія. Марксізм прыдумалі нямецкія жыды. І Расія, СССР, Савецкая Расія, прэтэндуючы на тое, каб быць альтэрнатыўным цэнтрам цывілізацыі, ўсё роўна рабіла гэта на тле заходняй ідэалогіі. Дэміург дзяржаўнай ідэалогіі СССР Уладзімір Ульянаў, ён жа Ленін, 15 год пражыў на захадзе, у Швейцарыі, у Германіі, у Великабрытаніі. І зараз, сябры, тая самая сітуацыя. Прапагандысты Владзіміра Салоева ведаюць все, правильно? У ягоных дзяцей амерыканскае грамадзянства. Дачка Владзіміра Пуціна Марыя Варанцова, вось яна на фото, до 2014 года жила у Нідерландах. Другая дачка Владзіміра Пуціна, Екатерина Тихонова, усё сваё жыццё жыве на дзве краіны. Гэта РФ і Германія. Это, падкрэслю, не кагосьці, а Владзіміра Пуціна. І вось зараз выйшла расследаванне праекта «Сістэма» аб тым, як выхоўваюць дзяцей Пуціна ад яго ўжо наступнага шлюбу з Алінай Кабаевай. Я недарма вырашыў прычапіць гэты момент і зрабіць яго кавалкам стрыма, потому что, ну, настолькі он паказальны, настолькі просто, не скажу, што мяне шакаваў, но просто ўразіў, і, по-моему, это такая добрая нагода паговорыць аб тым, што ёсць Расія. Ну і вось я тут дазволю себе досыць шырокае цытаванне. Значыцца, адзін з гэтых, там двое дзяцей ад гэтага шлюба, ну, двое тых, пра каго вядома. Значыцца, першы Іван нарадзіўся ў 15 годзе, і другі малодшы Владзімір у 19 годзе. Значыцца, найм гэтых гувернёрак для дзяцей Пуціна і Кабаевай ажыццяўляецца праз стрыечных сёстраў Кабаевай, Федзіну і Галавачову. То бок, ну, Пуцін же не можа наўпрост пазваніць кудысь і сказаць: выпішыце мне з замежжа гувернёрак. Гэта трэба зрабіць праз цепочку пасярэднікаў. Гэтыя Федзіна і Галавачова, сёстры Кабаевай, у сваю чаргу карыстаюцца паслугамі 78-гадовай Ірыны Тарасавай, вайсковай пенсіянеркі, якая служыла ў СВР, службе внешняй разведкі РФ. Менавіта Тарасава праводзіла сумогі з кандыдатамі на працу і дасылала Федзінай і Галавачовай характарыстыкі і дадзеныя будучых гувернантак, якія гэтыя дадзеныя, так, характарыстыкі, у сваю чаргу ёй накіроўвалі з агенцтва па падбору персаналу. Ну, то бок, дакладней, між дзецьмі і гэтай самой гувернанткай, 3 атрымоўвалася звяна ланцуга пасярэдніка. Гэта Кабаева, ейныя сёстры і Тарасава. Старая грушніца. Ось. Сістэме, ўжо ў 2018 годзе у 3-гадовага Вані, сына Пуціна, у раскладзе былі ангельская, нямецкая мова. Сістэме, гэта, ну, група даследнікаў, яна так называецца, «Сістэма», удалося выявіць звесткі пра прыблізна 2 дзясяткі выкладчыкаў, якія ў розны час працавалі у сям'і Пуціна і Кабаевай з 17 по 25 год. Сярод іх, увага, грамадзяне Великабрытаніі, Паўночна-Афрыканскай Рэспублікі, Новай Зеландыі, Нямецчыны, Аўстрыі, Ірландыі. То бок, акрамя пар, фактычна все калектыўны Запад. То бок, і з Паўднёва-Афрыканскай Рэспублікі, я ўпэўнены, там патомкі бураў. Нашчадкі бураў, белых перасяленцаў, дакладна не негрыцянка мясцовая, правда? То бок, бачыце, все варожыя краіны самага апірышча вось этого заходняга свету.
А где же Зимбабве? Почему он не бере себе, не взял гувернера з Зимбабве, з Китая? Китай, ну пробачте, технологічно развитая країна, правда? Паўночная Корея, Куба, стратегічныя партнёры, на худой конец з Беларусі. Чаму не взять гувернера Владимиру Путину? Не, Нямецчына і Аўстрыя. Працадаўцы між сабой называлі гувернантак брытанцы альбо немцы, у залежнасці ад мовы, якую яны выкладалі. Як вынікае са стенаграмы сустрэчы Федзінай, нагадаю, гэта стрэчная сестра Кабаевай, і гувернанткі ў 2019 годзе, да 4 гадоў Іван павінен быў пастаянна быць пагружаны ў двукосях моўную ванну. Яго маўленне па-ангельску, па патрабаванні Федзінай, мелася быць связным як маўленне пісьменнага еўрапейца. Для навучання нямецкай мове вылучаліся такія самыя патрабаванні. У 19 годзе на каляды Ваня выканаў песеньку па-нямецку і нічога не праспяваў па-руску. Аплата працы гэтых супрацоўніц каштавала блізу $400 000 на месяц. Ну, прывітанне расійскім пенсіянерам. Што мяне ўразіла? Ну, ладно, Салаўёў альбо расійскія алігархі. З гэтымі ўсё зразумела. Но тут ідзецца аб Пуціне. Гэта самы, што ні на ёсць кіраўнік, архітэктар усёй рускамірнай імпершчыны. Это чалавек, які плоть ад плоці Савецкага Саюза. Ён вырас проста ў гэтай, як Ваня ў моўнай ванне, так гэта ў чэкісцкай ванне вырас, разумееце? Уявіце, наколькі глыбока ў расійскіх элітах сидзіць гэтая крыўда і гэты комплекс непаўнавартасці, патаемнага нізкапаклонства перад Захадам, што нават Пуцін для сваім дзецям абірае гувернантак і настаўніц, каб з 3гадовага ўзросту іх навучалі ангельскай і нямецкім мовам. Чаму не кітайскім? Чаму не хіндзі? І што яшчэ мяне ўразіла, ось каласальны цынізм усёй сітуацыі ў тым, што для расійскага народу каштоўнасці прапануюцца і прасоўваюцца зусім іншыя. У расійскіх школах у гэты час плануюць скарачаць гадзіны замежнай мовы. Выбачайце, Ваню, значыцца, сына твайго, ты з 3-летняга ўзросту вучыш для ўступлення ў цывілізаваны свет, правда? А дзецішак какой-нибудь, там, не ведаю, Тані Івановай з Воронежа, яны будуць вучыць меней замежнай мовы. Вам не трэба гэта, не трэба вам гэтыя варожыя заходнія каштоўнасці, вам простаму быдлу. Понимаете? Как бы элітам адно, а народу іншае. Расійскаму народу распавядаюць, як на Захадзе ўсё дрэнна. Зранку до вечера. Просто включите российское телебачение, там звездец. Ну, просто полный капзда. Я не ведаю, у меня нема просто эпитетов. Я его глядел в турме, мне ледь кукуха не отлетела. Там распавядаюць, што Расія трэба разварочвацца да глобальнага поўдня, што нашыя сябры зараз Кітай, Бангладеш, Індыя і все краіны, якія сканчаюцца назва на стан. Ну, ні ў якім разе не Еўропа, не. На аплату гэтай працы прапагандыстаў не шкадуюць грошай увогуле, не шкадуюць эфірнага часу, не шкадуюць тоннаў паперы і тысяч чалавек гадзін працы вось гэтых імперскіх агітатараў, пісьменнікаў, журналістаў, рэжысёраў, сцэнарыстаў, актораў, спевакоў і гэтак далей. Все супраць Захада, Захад кепска, дрэнна загнівае, ЛГБТ, мігранты, все ім капздец, і ў развяз хутка разваліцца. Але это зноў для народа, для быдла, якое трэба вырасціць і адправіць на ўбой, на якую чарговую вайну. А сама эліта жыве зусім па іншых правілах і на словах прамаўляе адно, но ў рэчаіснасці у дзяцей замежнае грамадзянства і моўная ванна з 3гадовага ўзросту. Вось такі цынізм пачварнейшы, і ў Расіі так было заўсёды. Але, як мне падаецца, калі глядзець в гістарычнай перспектыве, такі шизофрэнічны стан не можа цягнуцца вечна. Любая сістэма, якая ментальна, палітычная сістэма, сацыяльная сістэма, якая ментальна і культурна падзеленая сама ў сабе, не можа стаяць доўга. Прынамсі, па гістарычных мерках. Як яшчэ Ісус Христос сказаў там у адным з казанняў, што царства падзеленае само ў сабе не можа ўстаяць. Вось менавіта гэта я і хацеў прадэманстраваць
сваім пераказам гэтага даследавання. Спасылку пакіну ў каментарах. Вось. Хаця і зараз таксама скіну ёй чацік. А пакуль што, сябры, задавайце пытанні. Пройдземся па нашай па вашых пытаннях. Вот, скінуў в чацік. І зараз па пытаннях. Так, 29 чалавек глядзіць. Добра, больш, чым у мінулыя разы. Вось, ну вось Дарога напісаў якраз па тое, што літаральна сарваў з языка. Так, Снегавік піша прывітанне. Так, у іх трэці шлях за расійскім караблём. Ну, таксама верна. Ну, які можа быць трэці шлях у сучасным свеце? Аб чым вы? Ёсць два стула, да? Як той славуты інтэрнэт-мем гаворыць. Не можна разарвацца між добром і злом. То бок, уся эвалюцыя чалавецтва, яна ідзе ў адным як бы накірунку. Я таксама не веру ніякіх альтэрнатыўных трэція шляхі. Альбо мы жывем па гуманістычных хрысціянскіх чалавечых цэннасцях, альбо мы жывем па нечалавечых фашысцкіх каштоўнасцях. Вівас піша, павага, падтрымка. Дарога, якія планы на гэты год? Яшчэ одну кнігу выдаць. Паціху, памалу здымаць відэа на ангельскай мове. Дарэчы, сябры, калі мяне глядзіць хтосьці з дыяспары, з замежжа, у каго ёсць сябры, выхады на нейкія структуры, якім была б цікавая Беларусь, палітычная экспертная аналітыка адсюль з месцаў, і адукацыйны контент датычны Беларусі. Калі ласка, накіруйце іх всех на мой YouTube канал Віндзікта, англамоўны, дзе я паціху пілю інфу для англамоўнай аўдыторыі. Спадзяюся з часам выйсці пакрыху на яе. Заняўся тыктокам, яго, дарэчы, прызналі экстрэмісцкім некалькі дзён таму па рашэнню суда Маладзечанскага раёну. Вось, заняўся тыктокам сваім, ну і развіваць, падымаць соцсеткі, развіваць соцсеткі, пісаць, бачыць, я пілю шмат контента, рабіць далей штотыднёвыя стрымы, мацавацца, капіць сілы. Так, Дарога зноў капітаецца. Дзякуй за ўнясенне актыўнасці ў чацік. Дарога стварае весь варушнічок у чаціку, астатнія 30 чалавек не актыўнічаюць. Ці збіраешся атрымаць нейкія новыя веды і навыкі? Калі так, то якія? Ну ладно, раз ужо пайшла такая п'янка, я адкажу на пытанне. Я пайшоў вучыцца на правы кіроўцы тут у Літве. Таму, канешне, гэта вымагае часу, высілкаў, дадаткова часу, якога і так няма. Ну, не буду тут ныць скардзіцца. Сам пайшоў, я мушу гэта зрабіць. Такі сакрэт вам распавяду жыццё. Я скончыў аўташколу ў 2009 годзе ў Мінску, але не здаў першы раз не здолеў здаць УДАІ на тэорыю. І пасля гэтага, шчыра кажучы, просто забіў. Вось, просто забіў, былі тады справы паважней, мне было 20 год, і былі там рэчы, якія мяне прыцягвалі нашмат болей, чым сядзець, вучыць вось гэтую вось кніжачку правілы дарожнага руху. Таму я тады просто забіў, зараз шкадую, шчыра кажучы, лепей бы я тады адклаў гэтыя справы, зараз быў бы як чалавек з правамі кіроўцы. Але, ну, вось такі навык атрымоўваю. Стараюся ісці па сваёй праграме што да спартовых навыкаў. Вось, тренируюся воркаутам, займаюся 4-5 тренировок на тыдзень у меня выходзіць, примерно от 40 до 70 хвілін. Зранку я тренируюся. Но это, правда, не новый навык, это все старые навыки. Вучу литовскую мову с перерывами, але потиху вучу. Хочу до конца года сдать на А2 экзамен. Вось. Что яшчэ з новых навыкаў? Ну, такое, ну и, конечно, я стараюсь 1-2 гадзіны на дзень прысвячаць самаадукацыі. Гэта чытанне і глядзенне адукацыйных відэа. Шмат чаго трэба навярстаць, быў заляваны ад інфармацыі такі доўгі час. Ну, да таго ж я в прынцыпе люблю вучыцца, мне это в прынцыпе падабаецца. Вось. Таму вы можете мне у маіх высілках адукацыйных і асветніцкіх дапамагчы, раскидать спасылку на этот стрим и закликать своих сяброў подписываться на мой канал. Вось. Якіх блогерах глядзіш і чаму? Ці ёсць планы нейкую калабарацыю з кімсьці? Ну, з табой бы, Валер, зрабіў калабарацыю. Яшчэ адзін стрим бы які замуціў.
Гляджу Максіма Шабуцкага, якога ты не любіш. Гляджу «Будзьма беларусамі». Барам-барам-барам-барам. Гляджу Белпол, амаль усе стрымы. Гляджу «Загляне сонца» Івуліна. Час ад часу раз-пораз гляджу «Ток» размовы. Ну, там не шмат людзей. Відэа «Радыё Свабода» гляджу час ад часу. Ну і гляджу, зараз скажу, гляджу англамоўных. Я вам нават скажу, каго. Тейлор Лоренс, англамоўная блогерка, гляджу. Прейгер Ю гляджу. Луіс Джао гляджу. Блогеры. Гэта ў асноўным блогеры, якія, ну, заходнія, амерыканскія пераважна, якія гавораць на тэму культуры, медыяў, социума, паліталогіі. Ну, это імёны, хутчэй за ўсё, вам нічога не скажуць. Я сам пра іх даведаўся толькі дзякуючы рэкамендацыі Ютуба. Вось. Ну, то бок такі высокаякасны інтэлектуальны контент, як па мне. Вось. Каго амаль што не гляджу, вось все відэа, якія штурхаюць левацкую павестку, то бок медыі, блогераў вельмі шмат, але я это штосьці перастаў пераварваць. То бок все, каго я гляджу, яны на пазіцыях ідэалагічна альбо класічнага лібералізма, альбо ў бок правы як бы хіляцца. Права не ў сэнсе, што не трампісты ці там, крый бога, фашысты нейкія. Любарскага гляджу, это украінскі блогер расійскамоўны. Вось, шмат з чым не згодзін, што ён гаворыць, але для як бы прамоцыі мозга і працы думательнага гэтага апарату вельмі карысна часам паглядзець тых, з кім ты не згодзін. Вось. Ну, такое, здаецца, ўсё. Ну, з беларускіх вось я кажу. Ну, цябе, вядома, гляджу. Валеру Руселіка, «Дарога», дарэчы, падпісвайцеся на яго канал. «Дарога» лацінскімі літарамі у Ютубе. Матывацыйныя добрыя ролікі, фуфло ён не гоніць, не спаміць нізкаякасным контентам, можна паглядзець і бывае вельмі цікава. Вось, я сам гляджу ўсе ролікі. Ну што, сябры, так, зноў жа «Дарога». Ці чакаеш падсумавання гульні 33 шэк, ого, Мацкевіча ад самога Мацкевіча? Шчыра кажучы, не. Я паважаю Мацкевіча, я сачу збольшага за ягонымі пастамі, але, ну, я эту і гульню уже адпусціў, забыўся і заняўся зусім іншым. Гэта раз. По-другое, ну, не заўсёды ў меня ёсць мажлівасць чытаць Facebook так шчыльна, як хацелось. Не хапае часу тупа. Адкрыў стужку, што першае патрапілася 1-2, матануў вверх і всё. Ну, няма часу проста, сябры. Ці былі думкі паспрабаваць сябе ў мастацкай літаратуры? Былі, і спадзяюся, што паспрабую. Ці спрабуеш інтэгравацца ў літувіцкае асяроддзе? Так, спрабую, як я ўжо сказаў, вучу мову, пашоў на правы кіроўцы. Я лічу, што мне это абсалютна не перашкаджае быць беларусам. Я і буду, і застануся беларусам, і я магу быць беларусам в любой краіне свету, а тым больш наша брацкая краіна, брацкі народ, як лічу, літоўскі. Грэх, жывучы ў іхняй краіне, не ведаць іхнюю мову, не інтэгравацца збольшага. Я буду інтэгравацца, але, канешне, пры гэтым Беларусь, перадусім Беларусь на першым месцы. Чаму ў маіх планах няма падарожжаў? Ну, падарожжы ёсць, но проста з меркавання бяспекі не хацеў бы пра іх как бы агучваць, але насамрэч бліжэйшыя месяцы дакладна ў мяне няма падарожжаў, таму што трэба працаваць, ну, па прычынах пералічных, якія сказаў вышэй. Вось, Сергіюш падзякаваў за цікавы стрым. Цукерачка, вітаю гаспадарства, вітаю Мікола. Ах, Цукерачка, мой адзін з самых зацятых гледачоў, вітаю, ці адна, не ведаю. Цукеры, ну там доўгі нік, нецэнзурны, я не ведаю, якога вы гендару, так уж прабачце. Вось, адзін з самых зацятых гледачоў, вельмі рады вас бачыць. Пад канец прыйшлі, ну, пераглядзіце стрым, калі будзе жаданне. Зараз прям я скончу і зраблю тайм-коды. Так, што наконт рыбалкі? Ну, толькі калі рыбак будзем адпускаць, тады вообще не пытанне, парыбачым. Всё, сябры, буду сканчаць. Зноўку 33 чалавека, добрая адзнака. Вельмі рады, вялікі дзякуй усім, хто прыйшоў на стрым, хто задаваў пытанні. Валер Руселік, Сергіюш, я дзяўчына, ну цудоўна, Цукерачка, будзем ведаць. Сергіюш, Цукерачка, Дарога, Віва Фрабеліш, Снегавік,
Эрго і всім астатнім, хто сядзіць з Беларусі і глядзіць мяне моўчкі. Дзякуй, вялікі сябры, мае думкі з вами, маё сэрца з вами. Мы абавязкова вернемся, вызвалім нашу Беларусь і будзем рабіць для гэта, паверце, усе, хто ў міграцыі, у каго ёсць сэрца і сумленне, мы будзем рабіць для гэтага штосьці кожны дзень. І паверце, тое, што мяне адпусцілі з турмы, то, што я больш не ў гэтых замкнёных сценах, я буду по максімуму скарыстоўваць гэты час, які мне Господ даў, на тое, каб вызваляць нашу краіну і вызваляць усіх тых, хто зараз сядзіць у атмасферы страха, тэрора у нашай краіне і чакае вось гэтага вызвалення, сябры. Вы это можете бачыць зноў жа па маёй працы, па тым, чым я займаюся. І я вельмі натхнёны, вельмі рады, што я нарадзіўся, жыву як бы жыву сярод, хай у інфармацыйным сэнсе жыву сярод беларусаў і маю мажлівасць прысвяціць сваё жыццё гэтай вялікай мэце. Прабачце за такую патэтыку, да, але просто прыйшлося да слова. Калі вы хочаце падтрымаць тое, што раблю, калі вам падабаецца, калі ласка, рабіцеся патронамі, паглядзіце наверх, альбо просто заданатце разава, вы мне гэтым самым вельмі дапаможаце. Будзем дзейнічаць, будзем перамагаць, у нас усё абавязкова атрымаецца. Верце ў гэта, як веру ў гэта я. Усё будзе добра.